На Белсаце навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Іран здзейсніў вялікую памылку і заплаціць за яе. Гэтак прэм'ер-міністр Ізраілю Бенджамін Нетаньягу адрэагаваў на іранскі масаваны ўдар балістычнымі ракетамі па тэрыторыі сваёй краіны. Напярэдадні ўвечары Іран выпусціў па Ізраілі 180 ракетаў. Большую частку перахапілі ізраільскія вайскоўцы. У выніку на заходнім беразе ракі Іардан ад аскепкаў ракеты загінуў адзін палестынец. У цэнтральным Ізраілі пацярпеў будынак школы. У Тель-Авіве разбураны рэстаран. Іран назваў атаку адказам на агрэсіўныя дзеянні. Перадусім забойства лідера Хізбулы Хасана Насралы, а цэллю абстрэлу вайсковыя аб'екты. Ізраіль працягнуў наносіць удары па пазіцыі Хізбулы ў сталіцы Лівану Бейруце. Перад атакай ізраільскае войска заклікала жыхароў эвакуявацца. Авіаудары нанеслі па паўднёвых прадмесцях Бейруту. Былі чуваць выбухі і відаць дым з будынкаў каля сталічнага аэрапорту. Гэта жахліва, я стаўся сведкам шмат якіх падзеяў, якіх не хацеў бы бачыць. Я прыехала 17 верасня, у дзень выбуху пейджераў. Хацела з'ехаць, але не знайшла авіяквіткоў. Мне ўдалося зарэзерваваць рэйс на сёння. Мы паспелі, але апошнія 3 дні былі вельмі напружаныя. Паводле Міністэрства аховы здароўя Лівану за апошнія сотні на поўдні краіны у выніку ізраільскіх удараў загінулі не менш як 55 чалавек, параненыя 156. Іспанія і Украіна пачалі эвакуацыю з Лівану. Украінская МЗС вывезла амаль 180 чалавек, украінцаў і грамадзянаў іншых краінаў. У гэты ж час замежна-палітычнае ведамства Беларусі ў звязку з абвастрэннем сітуацыі на Блізкім Усходзе параіла прытрымлівацца правілаў бяспекі і нагадала тэлефоны амбасадаў у Ізраілі і Сірыі. У звязку з абвастрэннем сітуацыі на Блізкім Усходзе нагадваем грамадзянам Рэспублікі Беларусь, якія жывуць у Ізраілі і Ліване, пра неабходнасць няўхільна прытрымлівацца рэкамендацыяў мясцовых уладаў і выконваць правілы асабістай бяспекі. Ужо лепш, але не ідэальна. Гэтак беларусы ахарактарызавалі новую сістэму рэгістрацыі на мяжы з еўразвязам, якую ў тэставым рэжыме ўводзілі перад пунктам пропуску Берасці. Ідэя ў тым, што аўта можна зарэгістраваць, пакінуць зону чакання ды вярнуцца, прайсці памежны і мытны кантроль, калі падыдзе чарга. Гэтак жыхары Менску і больш дальніх ад мяжы з еўразвязам рэгіёнаў краіны адзначаюць, што лепшым развязаннем была б электронная рэгістрацыя онлайн. Пакуль жа даводзіцца ехаць да памежнага пераходу, чакаць чаргу на рэгістрацыю, пасля чаго амаль сотні праводзяць у Берасці, здымаць кватэру ці нумар у гатэлі, каб адпачыць. Двое параненых, адзін з іх грамадзянін Турцыі, абодва ў шпіталі. Уначы Расія атакавала дронамі Адэскую вобласць Украіны. На месцы атакі беспілотнікаў узнік буйны пажар. Яго зліквідавалі, аднак пашкоджаны пункт пропуску Арлоўка часова не працуе. Мэтаю абстрэлаў была партовая інфраструктура. Як адзначыў старшыня Адэскай абласной вайсковай адміністрацыі Олег Кіпер, а расейцы мэтанакіравана ўскладнілі мінанне мяжы для цывільных. Агулам мінулай ноччу расійскія войскі атакавалі Украіну 32 беспілотнікамі тыпу «Шахет». Паветраная абарона Украіны збіла 11 дронаў. Генеральны штаб ЗСУ выключыў са зводкі баі за Вугледар. Напярэдадні ў Z-пабліках з'явілася інфармацыя пра захоп гораду ў Данецкай вобласці Украіны. Пра такую імавернасць інфармаваў і маніторынгавы праект Deep State. Відэа, на якім вайскоўцы падымаюць расійскі сцяг над будынкам адміністрацыі гораду, распаўсюдзілі прарасійскія тэлеграм-каналы. Паводле амерыканскага інстытуту вывучэння вайны акупацыя Вуглядару наўрад ці кардынальна зменіць хаду наступальных аперацыяў на захадзе Данеччыны. Горад не ёсць асабліва важным лагістычным вузлом. Аналітыкі адзначылі, што большасць украінскіх падраздзяленняў пакінулі Вуглядар і пазбеглі атачэння. Заўтра ў Беларусі пачнецца вакцынацыя супраць грыпу. У Менску прышчапляць плануюць у тым ліку паводле месца працы. На прадпрыемствы будуць выязджаць мобильные бригады. Будет использоваться вакцина производства Российской Федерации, вакцина Гриппол Плюс. В настоящее время в поликлиниках есть возможность привиться за счет собственных средств. Для иммунизации имеется вакцина Ваксигрипп Тетра производства Франции. И ожидается в ближайшее время поступление еще одной вакцины для прививок на платной основе производства Нидерланды Инфлювак Тетра. Медыкі перадусім раяць зрабіць прышчэпку асобам з групы рызыкі. Гэта людзі сталага веку і дзеці, цяжарныя, асобы з цукровым дыябетам, сэрцава-судзеннымі захворваннямі і хваробамі дыхальных шляхоў. Раяць прышчапіцца і адмыслоўцам, якія кантактуюць з вялікай колькасцю людзей, прадаўцам, выкладчыкам, настаўнікам.
Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Больш апавядзем у аб'ектыве ўжо о 20-й. Заставайцеся з Белсатам.